вечарыне, урачыстай танцавальнай вечарыне. Вы хіба не ўставайце, бо мы шмат што будзем гаварыць, вам надо хочаце. Адчувайце тут себе комфортно. Вось, все, кто пришел, активно хотели принять удел, тому вот тут яны будут представлять свою творчесть. Вот по этой зале мы будем ладить танцы, сподіваемся разом с вами. Вот. И вот там у нас выстава книжная, про якую я буду поступово рассказывать. Подчас усю вечерину. Вы можете что-нибудь сказать? Тогда сюда. Мы рады такой цудоўнай нагодзе 70-годдзю Миколы Алексеевича, якая дазволила нам собраться, узгадать про все, что мы можем, умеем, чему мы навучилися. А таксама спадзяюся, што падчас вечарыны мы зможам шмат пра што даведацца з творчага шляху Миколы Алексеевича, які, упэўнена, не поўнасцю нам з вами вядомы. Дзеля гэтага мы падрыхтавалі выставу выданню. Кое-что еще да. Не можете. Я шмат буду говорить. Значит, мы падрыхтавалі выставу выданню, якія Микола Алексеевич усё сваё жыццё рыхтаваў дзеля таго, каб і людзі, якія займаюцца традыцыйнай культурай, і тое, што яны сабралі, і тое, што яны зрабілі, засталося адлюстравана і засталося напісаным і засталося для будучых пакаленняў. Мы іх падзялілі на 6 частак, і таму па кожнай з іх будзе, скажем так, кожнай з іх будзе прысвечаны раздзел нашай вечарыны. Мы будзем крышку гаварыць пра кніжкі і таксама ілюстраваць дзейнасцю канкрэтных людзей з убовых гуртоў той накірунак творчасці, які, як мы зразумелі, у гэтых кніжках павінен быў быць адлюстраваны. Вы там сярод гэтых шматлікіх кніжак знойдзеце толькі адну, прысвечаную самому Миколу Алексеевичу. І гэта кніжка называецца «Хто, калі не я?». І гэта цудоўная фраза была дэвізам Миколы Алексеевича, і мы таксама яе будзем выкарыстоўваць. Як з гэтай цудоўнай думкі узніклі цэлыя накірункі і праекты. І мы не будзем прытрымлівацца ў гэтым такім цікавым, спадзяюся, падарожжы па творчаму жыццю Миколы Алексеевича ні біяграфічнага падыходу, ні гістарычнага. Будзем вось проста так выхопліваць яркія, цікавыя моманты, да якіх мы ўсе так ці інакш мелі дачыненне. Ну і таму, карыстаючыся магчымасцю, карыстаючыся сваім вопытам, калі мы пачалі гэта супрацоўніцтва, я пачну з такой сторонкі дзейнасці Миколы Алексеевича, як заняткі танцамі з дарослымі. Ну, звычайна, дзеці все разумеюць, там методыка, школы, гэта все ўсім зразумела, але вось у 2012 годзе Микола Алексеевич рашыўся, пагадзіўся на заняткі з дарослымі, з людзьмі, якія працуюць інжынерамі, будаўнікамі, праграмістамі, настаўнікамі, з людзьмі, якія, можа быць, і ніколі не танцавалі, і ніколі нават не думалі, што яны могуць полюбіць і ўмець танцаваць беларускі танец, зрабіць беларускі строй і шмат яшчэ чаго цікавага. У 2012 годзе пачаліся заняткі ў школе традыцыйнага мастацтва. І сёння ёсць яе вучні, яе многа вучняў, і таму пакуль што якіх прадстаўнікоў я запрашаю танцораў школы традыцыйнага мастацтва гурта Гуда і прадстаўнікоў гурта Гуда для віншавання. Калі вас